Гісторыя. Сталіца – гэта галоўны горад дзяржавы. Сталіца Беларусі – горад-герой Мінск. Тут знаходзіцца рэзідэнцыя прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, дом урада Рэспублікі Беларусь, палац незалежнасці. Мінск – самы вялікі горад Беларусі. Тут жыве амаль 2 мільёны чалавек. У розныя часы горад называўся па-рознаму. Менеск, Менск, Менск, Мінск. Адкуль жа паходзіць яго назва? Паводле старажытнай легенды, ў часы, калі на Беларусі камяні раслі як дрэвы і жылі волаты, пасяліўся на беразе Свіслачы волат-млынар Менеск. Пабудаваў ён на рацэ млын на 7 колах і стаў ім не зерне малоць, а камяні. І так грукацеў волатаў млын, што ворагі баяліся і блізка да горада падыходзіць. Ёсць і іншая версія паходжання назвы. Нібы Менск ад слоў «мена» – «абмен», бо ў горад, які ляжаў на скрыжаванні гандлёвых шляхоў, з'язджаліся купцы з усяго свету. А магчыма, назву гораду дала рака Менка. На берагах гэтай ціхай, амаль перасохлай рачулкі знайшлі старое гарадзішча, і вучоныя выказалі меркаванне, што першапачаткова горад быў пабудаваны на Менцы. Мінскам жа ён стаў у вымаўленні палякаў. З такой назвай і трапіў на карты. Летазлічэнне Мінск вядзе ад першай згадкі пра яго ў летапісе «Аповесць мінулых гадоў» пад 1067 годам. Гораду, размешчанаму на перакрыжаванні шляхоў пуцявін, давялося вынесці шмат войнаў. І кожная вайна пакідала за сабой разбурэнні. Апошняя, вялікая айчынная вайна 1941-1945 гадоў забрала жыццё кожнага трэцяга беларуса, а Мінск зруйнавала ледзь не дашчэнту. Але людзі заўсёды знаходзілі сілы не проста адбудаваць, аднавіць горад, а здабыць яму славу аднаго з самых прыгожых. Можа, дапамагае мінчанам захоўваць душэўныя сілы і плённа працаваць Найсвяцейшая Багародзіца, апякунка нашай сталіцы. Яе выява ў акружэнні анёлаў на гербе Мінска.